Прывітанне, сябры! З вами Яніна і вы на канале Дзікае паляванне. Складана уявіць рэч больш непрыдатную, чым беларускі парламент. Ды і ці варта? У мінулым выпуску мы пачалі знаёмства з бестрыярыем, які праядае народныя грошы ў так званай палаце. У гэтым працягнем. Але перад тым, як пачаць, я папрашу вас паставіць пад гэтым відэо падабайку, падпісацца на канал і напісаць некалькі слоў у каментарах для распаўсюджвання гэтага відэа. Таксама, калі вам падабаецца тое, што мы робім, вы можете дапамагчы нашай камандзе матэрыяльна. Спасылка для донатаў у апісанні. Цяпер пачынаем. Сівет Сергей. Намеснік дырэктара, кіраўнік Інстытута прававых даследаванняў, кандыдат юрыдычных навук, дацэнт. Хоць ад дацэнтаў і ім толькі назва, якая пераклікаецца са злачынцам з вядомага фільма «Джентльмены поспеху». Адно з самых вялікіх сярод ягоных злачынстваў – прыняцце закона, па якім слугі сістэмы змогуць адпраўляць пад расстрэл практычна любога беларуса. Зачытваючы заўвагі да законапраекту, заявіў, што падобныя змены ў законах рэспублікі суразмерныя пагрозе грамадскай бяспецы, а сама актуальнасць увядзення пакарання смерцю не выклікае сумнення. Жудасны верх цынізму, але нічога, яму гэты закон яшчэ адгукнецца. Наступны – старшыня Жабінскага раённага савета дэпутатаў, Шалтанюк Анатоль. Гэты злыдзень праходзіць адразу па некалькі пунктах. Па-першае, ён удзельнічаў у фальсіфікацыі выбараў, а потым, пасля пачатку пратэстаў, ігнараваў заявы людзей аб гвалце з боку сілавікоў. І нават больш. Пасля сустрэчы з Шалтанюком кіраўніца народнага тэатру гумару, гульні і песні «Хмелеўскія валацугі» Наталья Дырман была асуджана па народным артыкуле 23.34. Аб наступным дэпутаце вы, напэўна, чулі. Але пра яго можна шмат казаць. Я поднимусь ровно столько раз, сколько раз упаду. Непераўзыдзены Марзалюк Ігар. Што цікава, пачынаў ён зусім нядрэнна, вывучаючы спадчыну роднага краю. Але вельмі хутка прадаўся і пачаў перапісваць гісторыю, каб дагадзіць не бальшавіцкаму рэжыму Лукашэнкі. Напрыклад, ён апраўдвае катаў, якія забівалі беларусаў у курапатах. Сваім кумірам называе Леніна і ў цэлым фанацее ад турмы народаў СССР. Але ў першую чаргу ён вядомы як герой недарэчных сітуацый. Напрыклад, у 2019 годзе са слязамі на вачах ён слухаў прамову дыктатара Лукашэнкі і апладзіраваў гучней за ўсіх іншых дармагедаў. А потым браў удзел у адкрыцці металічных поручняў на тэрыторыі гарадскога парка ў Магілёве, устаноўленых замест добрых драўляных, зробленых мясцовымі жыхарамі за свой кошт. Аднак ён не толькі блазан, але і памагаты рэжыму. Для тых, хто не ходзіць на імітацыю выбараў, Марзалюк прапаноўвае ўвесці штрафы. Патрымаў знос бульдозерам крыжоў у курапатах і, вядома ж, выступаў за забарону лозунга «Жыве Беларусь». А яшчэ яго ледзь не хапіў інфаркт у 2020 годзе. Так перажываў. Ну, ці перапіў. Наступны дэпутат узброены і вельмі небяспечны. Старшыня пастаяннай камісіі па нацыянальнай бяспецы Пелаконіў Олег. Гэты сабака рэжыму замешаны ў прыняцці драконаўскіх законаў. Па яго віне за заклікі да санкцый могуць даваць сур'ёзныя тэрміны. Але і гэта не самае страшнае. Пасля таго, як герой Беларусі Андрэй Зельцер пры самаабароне адправіў на пабыўку да люцыпара чекіста Федасюка, Белаконіў заявіў: Я считаю, мы слишком мягко поступаем с ними, где им подобно. Почему-то они действуют вне рамок закона, а мы стараемся все делать по закону. По закону с ними беседовать, по закону их убеждать, по закону их уговаривать. А надо, как Путин сказал, мочить сорпили всех. За одного 20, 100, чтобы не было неполадно, некомфортно. Грубо, Яшчэ адзін ненавіснік беларусаў Д'ячэнка Олег. Член Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь 7-га склікання ад Магілёўскай вобласці. І прарэктар па вучэбнай рабоце, кандыдат філасофскіх навук, дацэнт Магілёўскага дзяржаўнага універсітэта імя Куляшова. Прымаў удзел у рэпрэсіях супраць пратэстуючых студэнтаў. А яшчэ зусім не сачыў за мовай, абвінавачваючы краіны захаду ў вайне в Украіне. Ён казаў: гаворка ідзе пра ваенны канфлікт ва ўкраіне, які развязаны міжнародным алігархатам, у якім усімі магчымымі спосабамі жадаюць уцягнуць нашу краіну. Замежным палітыкам не церпіцца стварыць шэрую зону ад Балтыкі да Чорнага мора, якую яны мараць ператварыць у палігон для сутыкнення з захаду і ўсходу. І зараз ён не затыкаецца. На ягоную думку, для вяртання на радзіму палітычныя мігранты павінны пачаць праводзіць мітынгі ў падтрымку дыктатуры ў Беларусі, у дэмакратычных краінах.
У мяне для цябе дрэнныя навіны. Дьяченко Олег. Для вяртання на радзіму беларусы атрымліваюць баявы досвед в Украіне. Завяршае сённяшні ганебны спіс Шчоткіна Мар'яна. Класічная шкодніца, якая праславілася яшчэ да 2020 года. На пасадзе міністра працы і сацыяльнай абароны Шчоткіна прыняла дэкрэт аб дармаедах, дзякуючы якому і ўвайшла ў гісторыю. У яе гонар у Мінску была створана сцяна Шчоткінай. Там намалявалі яе партрэт з подпісам. Гэта я, аўтар падатку для беспрацоўных. На сёння гэта апошняя злачынца. Цяпер перайдзем да павучальнай гісторыі. У сярэдзіне 60-х гадоў мінулага стагоддзя ў Інданезіі камуністы паспрабавалі здзейсніць дзяржаўны пераварот. Сярод іх былі вайскоўцы, чыноўнікі і парламентарыі. Менавіта такія, як нашы. Яны хацелі пусціць краіну пад чырвоны Кітай і выракчы яе на ганебную дыктатуру і эканамічную стагнацыю. Але іх планам не было наканавана ажыццявіцца. Супраць камуністаў сталі патрыёты і пераварот з трэскам праваліўся. А ўсе камуністы і ім спачуваючы былі фізічна ліквідаваны. Многія абмяркоўваюць гуманнасць гэтых мер, але факты гавораць самі за сябе. Дзейнасць камуністычнай партыі ў краіне да гэтага часу не адноўлена, а спроба зверху дазволіць прасоўванне камуністычнай ідэалогіі сустракае адпор у жыхароў краіны ў выглядзе пратэстаў і масавых дэманстрацый. Для прыклада, унутраны валавы прадукт Беларусі складае каля 70 мільярдаў даляраў. Унутраны валавы прадукт Інданезіі перавышае трыльён. Высновы рабіце самі. На сёння гэта ўсё. З вамі была Яніна, гэта дзікае паляванне. І да новых хуткіх сустрэч. Жыве Беларусь!